Пасля адкрыцця банка было выкрадзена 650 тысяч долараў. Мясцовая паліцыя не знайшла доказаў, якія паказваюць на тое, як вор змог незаметку пракрасціць у банк і пакінуць яго. Гэта ўжо другое рабаванне банка за выхадныя. Падазраваных установіць не ўдалося. Уже трэцяе рабаванне з нолькавым почеркам адбылося ў Гомелі ў мінскім раёне. Новае дасягненне нелоўнага вора. Гэта 8-е рабаванне за апошнія 6 гадоў, а паліцыя да гэтага часу няма ніякіх зачэпак.